Я Беларусь. Я чорная зямля. Я маці ўсіх дзяцей маіх і ўсіх гасцей, што прыйдуць з добрым словам на берагі празрыстых рэк маіх. Нямнога, пэўна, знойдзецца такіх, што злом мяне ўспомняць, толькі тыя, што смерць прыносілі ў мае палі, а зараз спяць на дне маіх курганаў. Я перад вамі. Паглядзіце, рукі, стагоддзі працы шрамамі на іх. Я ў чорным, але быць мне у барвяным ад рэк крыві, што працяклі па мне. Якой была я слаўнаю дзяўчынай. Каралах арабін, уборах ясных, зялёнага атласу і сапфірах маіх азёр бязмежных і крыніц. І цар прыслаў мяне ў рабыні сватаць сваіх паноў з мячом, агнём, свінцом. І вось я скінула свае уборы і чорны плашч усклала ў соты раз. Але бясконцых гэтых страшных бедах не апусціла я сваіх вачэй. Вы, што глядзіце мне ў зярніцы, вы добрыя, вы светлыя, вы, дзеці вялікія мае, павінны ведаць паданне краю. Яны ж паўсталі, дзеці, і цяпер ляжаць забітыя рукой варожай між зрынутых калон маіх лясоў. Не будзе дрэва, і мяне не будзе.